Вітанкі, шо, пайшоў стрым? У сэнсе? А чаму пайшоў стрым? Алло. Халера, а чаму пайшоў стрым? О, давай сюды смаколік. Так, не, пачакайце, а я ж звычайна яшчэ пішу назву, вось гэтае ўсё. Там зараз напісана штосьці пра суботу. Трэба тады змяніць, трэба ёперсеты. Так, субота ў космосе. Ніякая не субота, алло. Чо? А, ўсе вітанкі ад ніндзі. Ну, і пока ніндзя. Ніндзя пайшла швэндацца, а нам зараз трэба неяк змяніць назву, таму што назва у нас слушная. Гэта ўсё новыя налады та сама твічу. Яму тут штосьці стрэліла, і ён такі, як цяпер тут рабіць, што... А, во, знайшоў, здаецца. Вось, не субота ў космосе. Не. Давайте паварушым мышкой пакуль што, каб не згубілася нічого. Вось. Дык вось, не субота. Гэта у нас будзе касмічна святочная нядзеля. Во. Save. Successfully update your information. Зараз паглядзім, як там successfully update, таму што звычайна яно не халера не successfully. Так, заходзім. Глядзім. Ну, я ж кажу, не халер не successfully. Напісана субота ў космосе. Не субота ў космосе, алло. Няхай карацей. Праз пэўныя хібы у працы твіча у нас будзе ўсё яшчэ субота. Паглядзім, можа, з часам яна зменіцца. Было б няблага насамрэч. Дык, але гэта не важна насамрэч. Важна тое, што мы знаходзімся на касмічнай станцыі на савецкай яе частцы. То бок, як я ўжо распавядаў, Талас, гэта касмічная станцыя, на якой мы знаходзімся, ён пабудованы усіма. То бок, сэнс у тым, што ось дзесьці там у мінулым Кеннеді не забілі, дзякуючы гэтаму быў створаны эканамічна-вайсковы саюз на базе США і Савецкага Саюзу, і вось аб'яднанымі гэтымі самымі рэсурсамі была пабудавана у тым ліку касмічная станцыя, на якой мы знаходзімся. Тут у нас альтэрнатыўная карацей гісторыя. І вось мы, дзе мы спыніліся учора. Учора я трошки заблукаў, таму што нам трэба вось па сюжэту пайсці сюды, а ў нас няма карткі. Праблема ў тым, што я праслухаў, што нам пані распавяла, маўляў, яна такая, каб знайсці картку, ну, то бок мы не пачулі. І праз гэта мы згублена учора швэндаліся ўвесь стрым фактычна. Але я даў рады і знайшоў у інтэрнэтах падказку на гэты конт. Калі б мы пачулі тое, што нам Міхаіла распавяла, а я нагадаю, нас там за дзверу чакае Міхаіла Ільюшына, пані. Дык вось, яна распавяла, што картка ад гэтых дзвярэй ёсць у канкрэтнай яёнай хаўрусніцы. Для таго, каб знайсці гэтую хаўрусніцу, трэба было б скарыстацца звычайнай мясцовай схемай. То бок тут ёсць кампухтары,
па якім можна знайсці месцазнаходжанне якога заўгодна чалавека. І калі б мы залезлі, калі б мы пачулі імя, залезлі ў кампухтар і паглядзелі б на мапе, дзе знаходзіцца гэтая самая хаўрусніца, мы б дазналіся, што хаўрусніца знаходзіцца у 2 халера метрах ад дзвярэй. Вось яна. Told me you plugged a leak in an unconventional manner a few weeks. Yeah? Was it an ass-kissing bird У named 2 Krasikov? метрах. Maybe. Care to elaborate? Not if I'm going to get my pee-pee slapped. I'll dunk you in the eel tank. Ouch. Nah, supply was out of parts, so I borrowed a glue gun from the guys in hardware. Worked out okay. Ingenious. Капец. Next time, let's make sure we have enough spare parts to do the job right. До речі, давайте Roger перевіримо that, boss. чатик. І, ну, калі б мы, як звычайна, гулялі ў гульню, то б мы бы гэтую хаўрусніцу заўважылі, ну, просто палуталі бы. І просто бы адкрылі дзверы, таму што у нас картка адкульцці ёсць. Але фішка ў тым, што гэтая хаўрусніца ляжала ў полымя, і я гэтае полымя згасіў з дапамогай нашай пенагарматы. І ў выніку яе ні халеры не было бачна, таму што тут цёмна і ўсё заляпана пенагарматай. Ось так ось. Непрыемна атрымалася. Все, нарэшце заходзім сюды. Забіваем туташняга. Добрай раніцы. Фантома. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. І зазіраем нарэшце да Боже мой, Михаилы. Морган. Боже мой, Морган. Тут яшчэ ёсць пэўныя нюансы. Зараз я подключу провода. Гэтай паненкай ёсць яшчэ пэўныя нюансы. Я пакуль шукаў адказ на ось свою згубленасць. Я, вядома, выпадкова нахапаўся трошкі спойлераў. Фішка ў тым, што гэтая Михаіла Ільюшына, наш ось галоўны герой Морган з ёй трошкі муціў. Праз тое, што ён у гэты час займаўся небяспечнымі і ні халеры неэтычнымі эксперыментамі, ён вырашыў яе кінуць, а потым ён яшчэ і забыў, таму што, я нагадаю, нашага галоўнага герою амнезія на ўсю галаву. Яму вынялі нейрамоды усталяваныя, і ён забыўся ўсё, у тым ліку Михаілу Ільюшыну. Але яна, вядома, нас памятае. І то бок гэта ў нас романтычны момант. I thought I was going to die. Well, sooner than I thought I was going to die. Oh, God, Morgan. You surprise the hell out of me sometimes. Please, Учора, калі мы just look for the marks. лёталі ў космасе у Harder when I was пошуках doing it myself. шляху сюды, мы ў тым ліку знайшлі лекі, Contact a qualified которые ёй трэба. Oh, God. I can breathe again. І насамрэч гэта трошкі цуд. Feel my legs. I still have some spots in the eye, but those should clear up. Фішка ў тым, што квест Thanks, Morgan. Ты заткнешся ці не? Фішка ў тым, што ў выратаванні гэтай паненкі ў нас квест system alert. на час. Please То бок, калі мы пачынаем яго, у нас ёсць 1,5 гадзіны рэальнага часу, а я нагадаю, у гэтай гульні час ідзе рэальным чынам. Гадзіна гульні адпавядае гадзіне на станцыі Талас. І у нас ёсць 1,5 гадзіны на тое, каб знайсці лекі і дабрацца да Михаілы і ўратаваць яе.
І з улікам таго, як мы учора блыталіся і губляліся, насамрэч цуд, што яна ўсё яшчэ жывая. Ёй дуже-дуже пашчасціла. Так. Окей, лутаемся. Сюды мы, ну, трошки потым зазірнем. Вядома, ніякіх этих самых романтычных ліній з савецкай шпіёнкай мы лазіць не будзем. System alert. Repairs needed. Не, Please contact так a бы мовіць, qualified не engineer. забілі і на тым няхай дзякуе. Тым больш, што мы яе абсалютна забыліся, для нас сённяшніх яна, ну, зусім ніхто. Кашетель. Так. Ці можна цябе ламануць? Айра не туды. А, націснулася. Хоба. Хоба. Ламанули. Так. Окей. І зараз мы пойдзем далей. У тым сэнсе, што я нагадаю, якая ў нас зараз глобальная задача. У нас на станцыі локдаун. Ось учора мы ў космосе лёталі, і нам было дуже непрыемна праз тое, што на станцыі піпец локдаун, усё зачынена, і мы былі вымушаны швэндацца менавіта тутака. Каб гэты локдаун скінуць, нам трэба перазапусціць рэактар увесь. Для гэтага мы прыляцелі вось сюды увогуле, таму што гэта ў нас электрастанцыя, карацей, мясцовая. Ну і вось выпадкова яшчэ ўратавалі Міхаілу. I don't know what I would have done without you. Ось не ведаю, што б ты рабіла. Так, Міхаілу ўратавалі на сваю галаву пацыфічную. Працягваем ісці да генератара. System alert. Repairs needed. Так, уважліва аглядаем ўсё. Таксама вось тут можна разблакаваць аэрлок. То бок, калі мы здымем локдаун, можна будзе I сюды wondered how you would лазіць. react to finding Michaela. You risked your life to help her. It makes me think the neuromod extraction didn't erase everything. Not completely. Perhaps particularly strong memories still leave faint impressions. Intuitive feelings. Or maybe you're simply more compassionate than I expected. Are you sure it wouldn't have been better to... I don't mean to be insensitive. But when she Студія finds out you intend to destroy Talos 1, she might react strongly given that there's no way off the station. Студзень нешта сабе выдумляе, думаючы, што мы ўратавалі Міхаілу, таму што нашыя старыя ўспаміны яшчэ засталіся. Опа-на. А як так? А чаму? А куды ты пабег? Алло. Гэтыя халера мімікі мне не падабаюцца. Яны больш высокого ўзроўню, і таму наш псіхаскоп іх не бачыць. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Шкада. Мне падабалася знаходзіць іх месцазнаходжанне, проста пабачыўшы. Так, окей. Тым не менш, рухаемся. Бляха. Халера скрымер. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Капец, вы бачылі гэта? Ой. Ну, трошки схапілі скрымеру. Бывае.
Чаму бы і не. А, дарэчы, мы прамацавалі свой рамонт і цяпер можам все навколо рамантаваць. System alert. Repairs needed. Але навошта вытрачаць часткі усялякія карысныя, калі можна проста зрабіць новага. І ўвогуле нам зараз не патрэбныя лекі, так бы мовіць. Так, мы гэтага забыліся палутаць. Фантома. У нас не той, каб шмат набойчыкаў. Таму зараз нам пажадана не ўлазіць ва ўсялякія перастрэлкі, Repairs needed. Please contact a бо будзе qualified бяда. engineer. Зараз у нас будзе максімальны стэлс. Захоўваемся. І такія жух. Рэактар. І мы прыйшлі да халера рэактара. Тут усё гігантычнае. І ўсё відавочна небяспечнае. Таму не спяшаемся спускацца аж адразу ўніз. Тым больш, што тут, хутчэй за ўсё, ось там можна будзе што-небудзь палутаць. Там у нас хтосьці тупае. Ага. Гэта у нас хто? Алло. Я не паспеў пабачыць, хто ў нас там. Але здаецца, проста электрычны скатыняка. Хе-хе-хе. Стелс. Мы по яму стрельнули, але ён нас не заўважыў. Хе-хе-хе. Гэта тое, што я казаў, стелс. Вітанкі, пані Тацяна. А, вось цяпер заўважыў. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я зваліўся. Халера. Просто паляцеў уніз. Дарэчы, такое тут здараецца ў нас рэгулярна, таму што на гэтай станцыі у нас дужа дрэнна з тэхнікай бяспекі. То бок дужа шмат усялякіх месцаў ёсць, дзе проста адсутнічаюць якія-небудзь, не ведаю, борцікі, перыльца. Вось гэта вось. Просто ідзеш такі, юх, паляцеў сабе. Так, нам трэба залецець вось у тую будку. Я нават бачу, што там зверху можна залезці. Але нам, рана яшчэ. Нам трэба падаследаваць лакацыю. Тут ж 100% ёсць шмат усялякага смачнага. Таму не спяшаемся. Оп. Вось, напрыклад, просто валяецца нейрамод. Просто на падлозе. Просто таму, што а чаму не? Дарэчы, у нас сабралося, здаецца, не тое, каб мала гэтых нейрамодаў, трэба іх будзе павытрачаць. А яшчэ тут нейкі нядобры эмбіент гучыць. Так, мы адсюль прыйшлі? Не, яшчэ вышэй. Нас тут, бачыце, намагаюцца напужаць трошкі. І, шчыра кажучы, у іх атрымліваецца, таму што,
Гэта гульня насамрэч не намагаецца там надта хорор напужаць, але атмасферы ёй не хапае, каб ну даць, так бы мовіць, у шыю эмоцыямі. Асабліва калі пачынаеш бегаць. Так, ля далёка лезці. Я хочу зазірнуць той вось гэты фантом. Ён хадзіў, вітанкі Рэгана, ён хадзіў па нейкаму памяшканню, а я не ўпэўнены, што мы туды вернемся, таму трэба гэтае памяшканне наведаць зараз. Вось мы адсюль прыйшлі, мы пайшлі сюды і там пабачылі схаванага фантомчыка. Так, галоўнае не ўпасці зноўку. Як я адсюль зваліўся? Ага, ён памятае, што мы тут такая і незадаволены. Вітанкі, вітанкі. Хе-хе, мы яго па стэлсу забілі. Зараз жарэм. Мы па стэлсу забілі фантома. Халера, тут нельга мануальна адкрыць. То бок трэба знізу лезці, сур'ёзна. Халера. Зараз жарэм штосьці зялёнае. У якасці чагосьці зялёнага у нас зялёны яблычак. Так, окей. То бок нам трэба, каб сюды пралезці. Пачакайце, можа на мапе мы зараз паглядзім, што гэта за пакойчык такі. Каб сюды пралезці. А, ёсць імавернасць, што вось на першым паверсе гэта ў нас будзе ліфт. Дарэчы, мне падабаецца першы паверх. Тут ёсць ліфты, ёсць пад'ёмнікі, ёсць гэты самыя станкі, варштаты па перапрацоўцы смецця і друку. То бок мы зараз сабе аднавім набойчыкі. Ну, карацей, тады паляцелі. Хе-хе. Мне, дарэчы, дужа падабаецца ў гэтай гульні, што ось дзякуючы джетпаку можна кантралявана скокаць з якой загодна вышыні. Просто таму, што ў нас ёсць джетпак. Хаба! Ля, глядзіце, колькі там усялякага непрыемнага. Не дзіўна, што ў нас рэактар накрыўся, таму што ён увесь заляпаны халера крышталоідамі. О, а я там бачу нябожчыка. Нябожчыка трэба залутаць. Давайце ў тым ліку... А, глядзіце, тут зламанае. Дзякую, дзякую. Ну, дакладна трэба адрамантаваць. На шчасце, мы сабе прамацавалі рамонт, і цяпер усё будзе як трэ. Хе-хе-хе. Так, смецце... У нас, здаецца, яшчэ быў арбалет лішні. Мы яго стварылі... А, ці ўжо перапрацавалі? Ужо, відаць, перапрацавалі. Так. Зараз залезем памацаем, хтосьці там у нас памёр. І тут таксама трэба адрамантаваць. І ўсё. Хе-хе-хе, кайфова. Можна зрабіць адзін нейрамод і нарабіць набойчыкаў для нашага драбавіка. Таму што нам дакладна трэба набойчыкі для драбавіка.
І яшчэ одну. Все, цяпер я упэўнены, спакойны. Каго б мы не сустрэлі, мы дамо рады, таму што у нас нашыя супер здольнасці тыфонскія на месцы, драбавік на месцы, все як трэ. Яшчэ вось гэта варта адрамантаваць. Рэактар топ-флор, то бок мы можам адразу паляцець на найвышэйшы паверх, а не швэндацца сходамі вось гэтымі незручнымі. Файна. Так. Дзе тут хто ў нас памёр? Трошки радыяцыі, не звяртаем увагі. Дзень добрый. О, картку здабылі нейкую. Радыяцыя у нас ад крышталоідных гэтых самых гнёздаў. Рэактар Security Cage. А мы сабе прамацавалі, дарэчы, гэты самы, пачакайце, хакінг. Здаецца, прамацавалі, таму што мы ўжо учора хтосьці ламалі больш высокага ўзроўню. Так, ёсць прамацованы. І у нас, дарэчы, 11 нейрамодраў, трэба іх будзе вытраціць. Але, вядома, нейкім такім чынам, каб нас не знайшоў кашмар. Оба, чисто. Капец, чисто пролетели. Вось гэта узлом. Турельки стаять. Шмат турелек стаіць. Слухайце, іх адразу захацелася перапрацаваць. Але няхай пакуль стаяць, магчыма, яны нам для чагосьці спатрэбяцца. Магчыма, тут будзе нейкая заруба, і нам спатрэбіцца дапамога нашых, фактычна варагоў, таму што, нагадаю, турелькі нам не сябры. Так, а вось гэта той халера ліфт. Ліфт захрас на другім паверсе. Магчыма, яго можна адрамантаваць. Зараз зазірнем туды. Тут у нас все забіта крышталоідамі. Дарэчы, у нас ужо ёсць картка, магчыма, мы ось, як чалавекі можам заходзіць сюды. Сапраўды, божухна. Не пужай мяне, калі ласка, гульня. Вось адсюль мы перазапусцім рэактар. Але спачатку, вядома, палутаемся. Так, Life Support, магнітасфера. Дарэчы, магнітасферу мы ж тады ў свой час не адрамантавалі. Мы там проляталі міма, але пролецелі міма. Таму што выпадкова знайшлі картку нейкую. Окей, на другім паверсе у нас ёсць той халера ліфт. Зараз паглядзім. А, дарэчы, тут ёсць масток. А, тут мы не былі, пачакайце. Не, мы тут не былі. Тэхніка бяспекі. Так, тут не той, каб шмат чаго засталося. І вось там ліфт. Магчыма, у ліфце, дарэчы, хтосьці ё. Тут ёсць хтосьці і ёсць страшныя гукі. Дзень добрый. Ніколас. У Ніколаса ёсць рэактар Эксес. То бок мы знайшлі картку ад рэактара. Так, ліфт зламаны канкрэтна, яго дакладна не адрамантуеш. Не запусціш. Хе-хе. В такім выпадку
Ну я все яшчэ хачу залезці вось у той пакойчык, дзе мы забілі фантома. І відаць, гэта трэба будзе зараз рабіць з дапамогай пенагарматы. Таму што вось з 3-го паверха у нас ёсць уваход. Мы запыхаліся трошкі. А на 4-м усё зачынена. Дякую, я не заўважыў. Вось. А сюль мы можам залезці? Але ж, бляха, як туды лезці далёка? Нават не ведаю. Лезці далёка, але давайте паспрабуем. Інакш мы не зможам даведацца, ці працуе яно, ці не. Ля, капец. Паспрабавалі. Гахнуліся на самы першы паверх. Потым, карацей, паспрабуем. Так, у нас тут крышталоиды. Крышталоидов трэба пачысціць. Ау! Пачысцілі, бляха. Трошки зламалі сабе твар. Дык а чаму ты не выбухнула, алё? Даведаліся. Ну, слухай, магчыма, я просто па-за стрымом гэтым буду займацца, таму што, ну, гэта цяжка і будзе выглядаць ганебна, таму што я нязграбны, а гэта платформінг, а вы ўсе ведаеце, як я стаўлюся да платформінгу. Дарэчы, вентыляцыя. А што за... Ого! Ні халер сабе. Что тут ёсць? Ухваляю. Мы нахапаліся, дарэчы, радыяцыі. Нам дакладна трэба скрафціць антыраду. Так, дзе у нас антырад? Вось. З улікам таго, што гэта у нас рэактар. Фактычна такая невелічкая Прыпяць. Хутчэй за ўсё нам да халеры спатрэбіцца антырад. Пармантуемся яшчэ. І, дарэчы, што я ні разу за гульню не рабіў, але прыйшоў час, колькі нам патрэбна рэсурсаў, каб... Ага. Каб аднаўляць нашыя суперздольнасці, нам трэба трошки вытрачаць экзотычнай матэрыі. Окей. Бла-бла-бла-бла. Ну так, карацей, ману таксама трэба эканоміць. Інакш будзе бяда. Захоўваемся і пайшлі мацаць носом радыяцыю. Пазнака нават ёсць. Высокая радыяцыя. Рэактар. Дзень добрый. Як вашыя справы? Мімікі ёсць? Здаецца, нема. Але атмасферка такая сабе. А, туды пролезці можна. Сюды пролезці было можна. Але навошта? А, я ўзгадаў. Гэта той, як мы будзем знішчаць станцыю. То бок, вось у нас ёсць два месца пад два ключы.
Вось, мы поставили свой. І яшчэ адзін брата трэба паставіць. Мы іх павернем, і ўсё тут выбухне. Гэта калі ісці па таму шляху, які запланаваў для нас студзень. Але я не ўпэўнены, што мы па яму пойдзем. Такая сабе ідэя. Скотыняки. У космосе з імі маць справу у нас шмат прасцей. Ля, радыяцыі нахапаліся. Пачакайце. Трэба палікавацца. Як там у нас статус? Ну, трошки нахапалі, так. Давайте сжарем антер-1. Дзе у нас антер-1? Вось гэта. У нас 9 штук. Больш, чым дастаткова. І палікуемся. Ух! Не дзіўна, што тут у нас сядзяць крышталоіды, таму што месца да халеры цёпленькае, утульненькае менавіта для гэткіх радыяцыйных жэўжыкаў. Так, а чакайце, а што нам трэба зрабіць? Ну, то бок, зразумеў, што нам трэба перазапусціць рэактар, але навошта тут аж столькі пераключальнікаў? Давайте захаваемся і націснем усё. Ага. Шо? Іх у слушным парадку трэба націснуць. Сур'ёзна. Магнітасфера, грыль, пярсцёнак, Gravity Life Support, Main Reactor. Я ўсё забыўся, але няхай. Магнітасфера, грыль. Ну так яны вось у гэткім парадку ёсць. Не ў гэткім парадку, дарэчы. Gravity Life Support, Main Reactor. Выбачаюся. Gravity Life Support, Main Reactor. Initiate reactor shutdown sequence. Substation power grid offline. Photovoltaic rings offline. Life support offline. Мы ўсё вырубілі. Offline. Main reactor closed shutdown. In 3, 2, 1. Reactor successfully shut down. Initiating main reactor ignition sequence in 3, 2, 1. Gravity online. Earth online. Magnetosphere. Warning. Reactor initialization interrupted. Routing auxiliary power. Connor, idiot was supposed to check those diverters a week ago. Morgan, you're going to have to fix it yourself. Or find a replacement if we're that lucky. Карацей, мясцовыя жэўжыкі штосьці тут не ўглядзелі, не ўратавалі, і ў выніку штосьці трэба падрамантаваць. І вядома, гэтым будзем займацца мы. Warning. Reactor initialization interrupted. Геть. I've loaded the replacement reactor
reactor diverters on the freight lift as requested. I asked Connolly to send them down when convenient. Почекай, мені треба трошки полікуватися. Ага. Ось у нас є те, що нам треба. Але навошта тут стільки турелік? Я все ж таки упевнений, що зараз сюди прийде до холери ворогів і будуть нам одривати сраку. Так, знову радіація. Бежим. Так, знову треба ребутнуть. Ну, слухайте, так цікаво, напружено. Типовий день для реактору. Reactor initialization. Єй! Substation power grids online. Reactor initialization complete. Systems restored. Ля, глядите, що тут робиться. That did it. I'm showing power to the lifts and the airlocks, but seeing a lot of power spikes and leaks in the coolant chamber. Watch yourself on the way back. There could be other structural damage. Well, I see. You reset everything. Talos 1 is wide open now. Clever. Reckless, but clever. It's good to see some things haven't changed. I'm not gonna get in your way anymore. You deserve to hear the truth. All of it. Come up to my office. Ага. Morgan, was that you? Whatever you did, I felt it in my gut. If this is some kind of payback. Power's coming back online. And that means the main lift too. I hope. Нас одразу почали подозревать у тым, що ми штосьці дрэннае зрабілі. І наш брательник нас пригласил до себе. Боже мой, вы поглядзіце на гэтага жэўжыка. У яго 3 турелькі. 3 турелькі. Ні халеры сабе тэхнапад. А у гэтага што? У яго 1 турелька. Вось навошта нам былі гэтыя самыя турелькі. Мабыць. Ну, насамрэч, можна было б паспрабаваць іх пабіць. Але щось я не ўпэўнены, насамрэч. Давайте захаваемся. Таму што я не той, каб шмат набойчыкаў зрабіў. Давайте зробім хардсейф нават. Мы зрабілі максімум. Тады будзем захоўвацца сюды. Тэхнапатаў трэба забіваць электрычнасцю. Але ж як іх забіваць-то? У тым сэнсе, што яны жорсткія, а там яшчэ лётаюць гэтыя аператары маленечкія. Тут іх 2. Ну, не ведаю, шановныя. Да пабачэння. Беражом свою скуру, так бы мовіць. System alert. Repairs needed. Please contact a qualified Careful, Morgan. engineer. Gas alarm went off in the coolant chamber after you powered the reactor back up. The turbines are hydrogen cooled. Now they're leaking. You take a shot and it's your last. It'll be like shooting a grenade at your feet, or worse. Nice work, Morgan. You'll make junior engineer yet. Now, get to the lift. But be careful. No telling what got stirred up in the shake. System alert. I'll follow when I Repairs can. needed. Meet you at your office. Так, яна будзе чакаць нас у офісе. Дарэчы, наш офіс гэта
такая даволі цікавая мясціна у тым сэнсе, што там збяруцца усе тыя жэўжыкі, каго мы насамрэч не любім. Там будуць студзень, вось гэты электрычны пан, які нас увесь гэты час сварыць. Там будзе Ігве, якога сварыць усе. Repairs needed. Please І contact там a будзе qualified Міхаіла. engineer. Хутчэй за ўсё мы з імі справаць не будзем. Що найменш студзеня, я просто пабачыў, што ёсць ачыўка забіць студзеня. Нарэшце ўсе аэрлокі адчыненыя. Значыцца, мы з вами паляцім закрываць адзін стары доўг. У тым сэнсе, што мы зараз паляцім у Дендрары, дзе зайдзем у адсек, звязаны менавіта з ліфтом, і разблакуем яго, таму што увесь гэты час ён быў у нас заблакаваны. Так, пачакайце, тут у нас скатынякі крышталоідныя. Да пабачэння. І жух. Так, глядзім, дзе мы. Усё у нас адкрыта. Прыемна. І, дарэчы, вось ёсць у нас communication device, да якога мы падляталі ўжо шмат разоў і так і не даведаліся, што за ён. Давайте да яго нарэшце даляцім. Цяпер у нас усялякія гэтыя самыя брамы адкрытыя. Made it to your office, Morgan. I haven't been here since... I believe it was the time where your medical condition was discussed, Chief Engineer Ilyushin. What the hell? Morgan, is that... I am January. Morgan Hughes, personal operator. Talk about loving the sound of your own voice. All right, January. Is that Morgan's workstation? And the fabricator? Morgan, come up here when you get a chance. Chief Ilyushin, please do not... Шосьці, мне здаецца, нашая была і яшчэ будзе нам перашкаджаць. Так, тут у нас лётае да халеры смецця. Дарэчы, я вось толькі зараз звярнуў увагу, а чаму у нас маркеры падключаныя? Я ж іх, здаецца, вырубаў. А, ну мы учора згубіліся і гэткім чынам намагаліся знайсці шлях. Всё. Мы ўжо не згубіліся. Можна трошки ачысціць. Наш экран. А то на ім зашмат. Просто зашмат усяго усялякага. Стапе. Ёсць імавернасць, што мы зараз вернем маркеры. Таму што вось мы прыляцелі ось communication штосьці там разведваць, а я ўсё яшчэ не памятаю, што за квест гэта. Где мы зараз апынемся? Ага, мы тут, ака. Окей. Там у нас турелька стаіць. Окей. Хто-небудзь хоча нас забіць? Хтосьці хоча, я чую. Хто хоча нас забіць? Ні халеры сабе. А, гэта полтергейст. Ба-ба-ба.
Дзе палтаргейст? Вылазь, скотыняка. А, дарэчы, вось. This is Dr. Igwe. Made it to your office. Igwe, what are you doing here? How did you survive? Chief Illusion. Well, Dr. Igwe. my word. What is that? Is that you, Morgan? Hardly. This is January, Morgan's attempt at having a conscience. But as per usual, it's only evidence of his ego. There's a number of responses I can make to this, Chief Illusion. Так, щось у нас конкретно гэты палтаргейст моцна б'е. As for time, and Dr. Igwe is already showing signs of anxiety and disorientation. Fine, make yourself useful, Igwe. Stand watch and keep away from the fabricator. І у нас набойчыкі амаль што скончыліся, дарэчы. January. Ля ён боляча лупашыць, па нам кідае ўсялякае смецце. Трэба актыўней бегаць, каб ухіляцца. Да ты памрэш ці не, алё? Які жорсткі палтаргейст. Нарэшце, божухна. Хух. Тут у нас все прочитано. Ух. Алло, можна мне адрамантавацца? Дзякуем. Цяпер мы можам усялякае рамантаваць. А не. Мейндор. А што за мейндор? Гэта мы можам рамантануць, але для гэтага трэба 3-го ўзроўню аж. А 3-го ўзроўню аж у нас няма. Пакуль што. Але, дарэчы, мы можам сабе зрабіць 3-го ўзроўню рамонт. У нас там да халеры нейрамодаў сабралося. Вось. 12 штук. Гэта у нас будзе у інжынерынгу. Вось. 8. Вытраціць 8 на той, каб адрамантаваць невядома што, невядома навошта. Што за мейндор маецца на ўвазе? Dormal Faction. Такое сабе. Дзень добрый. Тут мы ўжо былі шмат разоў. Ёсць нам што перапрацаваць? Ёсць. Скинули смецце. Скінем яшчэ вось у нас гармата трофейная. І нам, дарэчы, трэба актыўней карыстацца гранатамі, таму што ў нас іх да халеры. Калі яны развіваюцца на 2 стакі, гэта значыць, што яны дарма займаюць месца. Ось ЕМП мы дуже рэдка выкарыстоўваем, таму вось гэта мы просто перапрацуем зараз. 0 Wave Transmitter 1 перапрацуем. І тыфонаўскую прынаду таксама можна было б скінуць невялічкі стак. Гэткім чынам мы, дарэчы, здабудзем ресурсаў, у тым ліку на яшчэ адзін нейрамод. Алё, куды пакаціўся? Так, вось у нас можна зрабіць яшчэ адзін нейрамод. І набойчыкаў на пісталет. Таму што мы ўсе вытрацілі на халера палтаргейста. А, і у нас, дарэчы, яшчэ адзін экзатычны матэрыял. Ёй, мы зробім сабе вось гэта. Упершыню за ўвесь час надрукуем Mana Potion. 2 штукі. О!
То бок з адной адзінкі экзатычнай матэрыі атрымліваецца 2 маны поўшына. Гэта прыемна. Так, давайте глядзець. Набойчыкаў у пісталет не шмат, і ў драбаш таксама не шмат. Давайте друкаваць. Пакуль яно друкуецца, дарэчы, можна ўсё ж такі падрубіць маркеры. Паглядзець, што там за... гэта сапраўды яно. Communication device, гэта тыя халеры дзверы, як я разумею цяпер. Не, гэта не дзверы, гэта там штосьці ўнізе. Зараз мы туды зазірнем. Так, у нас 60 набойчыкаў на драбаш. І прыблізна столькі ж... Опс. Сур'ёзна? Увесь гэты час сюды можна было ўлезці, а я не далез. Гэта вось і ёсць мейн-дор. Для таго, каб адкрыць вось гэта, нам трэба адрамантаваць вось гэтую халеру. Окей. Зразумеў. Але пакуль што мы з вами трошки пазаймаемся здабычай рэсурсаў. Таму што у нас тут да халеры усялякіх турэлек зламаных. Мы іх складзем в одну купу, як мы ўжо рабілі некалькі разоў, і разам іх усіх перапрацуем з дапамогай гранаты. Таму што, турэлек да халеры. Яны ўсе гэткія разбітыя, некарысныя, а трэба, каб яны былі нам карысныя. Інакш які сэнс? Дарэчы. Можа таксама перапрацуецца. Мы ўжо, дарэчы, эксперыментавалі з тым, каб перапрацоўваць людзей, і здаецца, людзі не перапрацоўваюцца. Але вось зараз яшчэ раз паспрабуем. Перапрацоўваць людзей. Арэгана не ухваляе. Але трэба ж, гэта просто Полтергейстаў было 2, вось чаму яны мяне так моцна білі. Гэта вось просто ў мяне навуковая зацікаўленасць. Арэгана, не глядзі гэтак на мяне. Я просто вывучаю нашае асяроддзе, гляджу. Збіраю данные, так бы мовіць. Хе-хе-хе. Эць. Опс. Захоўваемся на ўсялякі выпадак, калі мы раптам сябе перапрацуем. І... так пачакайце, у нас няма гэткай гранаты. Окей, давайте зробім. Таму што у нас ёсць чарцёж. Гэткія гранаты мы можам рабіць уласнаруч. Але пакуль што, дарэчы, не рабілі. Так... Морган Кі... Болткастер... ЕМП... Медкит... Так, пачакайце, дзе вось гэта? Вось. І, дарэчы, яно таннае, піпец. Давайте некалькі зробім. З улікам таго, якое яно карыснае, яно піпец таннае. Так, а тут у нас што запененае? Я шосьці не звяртаў увагі.
О-о-о! Ой, що у нас тут запененное. Божухна, ну улез, разумеешь? У нейкую шчыліну і знайшоў там лут. Капец. Паддон заблокаваў эффект. Холера, паддон. Крыўдна. Ось граната залятала ось туды. Пад. І ў выніку не спрацоўвала. Правал эксперыменту. Окей. Нам усё ж таки трэба адрамантаваць гэтую халеру. Для того, каб эту халеру адрамантаваць, нам трэба прамацаваць рамонт. Ну давайте. Можа, дзе спатрэбіцца. Вова. Адрамантавалі. Що там робіцца? Communication device зараз достанем. А що гэта за девайс? А що? Некий сигнал. Размясціць у космосе девайс. Цікаво. Окей, давайте размясцім у космосе девайс. Ну, таму што гэтае заданне мне ўжо мазаліла вочы доўгі час. І глядзіце, гэта ж літаральна савецкі гэты спадарожнік. Гэта ў нас, значыцца, трафейнае штосьці. Так. Зараз паглядзім, што гэта за квест такі. Таму што я, шчыра кажучы, забыўся, калі мы яго ўзялі, хто нам яго даў і навошта мы яго робім. Але вось зараз мы зойдзем у нашы нататкі, пачытаем. Называецца ён «Змешаны сігнал». Гэта вось мы зараз будзем выконваць. Зараз мы можам пайсці да нашага брацільніка. Вінсента Шрубеля мы, здаецца, знайшлі. Чаму яно ўсё яшчэ ёсць, не ведаю. Цосьці там Грэнд Локвуд звольнены, бла-бла-бла. Трэба дазнацца, што з ім здарылася. Ну, гэта мы дазнаемся. Сустрэцца з Міхаілай Ільюшынай у нашым офісе. Гэта мы ўжо выконвалі. Яшчэ знайсці Джейн Фоур, якая проста знікла. Во-во, змешаны сігнал. Спадарожнік арбітаваў Талас і пашкодзіў антэну, карацей. І калі мы ўсталюем гэтую антэну, гэта дазволіць нам знішчыць кашмара. Evade. Што значыць evade? Як перакладаецца evade? Карацей, гэта ў нас частка гэтага самага. Частка квесту, звязанага з кашмарам. Пазбавіцца кашмара мне насамрэч падабаецца ідэя. Во, вось туды нам трэба. А потым вось туды. Таму што кашмар тут такая сабе халера. І калі ёсць тут магчымасць перамагчы яго
без, так бы мовіць, бойкі. Мне падабаецца гэта ідэя, таму што калі яго хутчэй за ўсё можна проста пабіць, але для гэтага трэба будзе вытраціць да халеры ресурсаў, а я не хачу вытрачаць ресурсы. Мы тут збіраем лут, а не вытрачаем яго. А вось яшчэ адзін спадарожнік, мы зараз на яго усталюем антенну. Стопэ. Павольней. Алло? А куды табе усталяваць? А, з гэтага боку. Ай-яй-яй. Всё? Атрымалася? Атрымалася. Nice work. This should get the attention of that Typhon nightmare that's hunting you. I'm sending you 2 activation signals. The first will direct the Typhon away from you. The second will bring it down on you. Use your transcribe messaging system to fire them off. То бок мы можам... О, глядзіце, якая тут прышпільная рэч. Нам студзень распавёў, што мы можам выкарыстоўваць гэты сігнал ці каб адпугнуць, ці наадварот, каб прыманіць кашмара. То бок мы можам зладзіць яму добрую такую добра падрыхтаваную пастку, паклікаць яго і адбускаць. Гэта ідэя мне падабаецца. Так, а я куды лячу? А, нам у іншы бок. Не, пачакайце. Нам у гэты бок? Так, цяжка. Я насамрэч хацеў паляцець у Дендрары, але нас прыгоды клічуць кудысьці сюды. Што мы тут хочам зрабіць? Ось сюды. Activate processing. Ай-яй-яй, радыяцыя. Крышталоіды, скатынякі. Ага! Капец, яны уляцелі мне ў спіну. Ці я жывы ўсё яшчэ, ці не? Зараз паглядзім. Таму што ёсць імавернасць, што я ўжо зараз памёр. Так. «16 хп». Так, а где мы? А, мы на гэтай... Пачакай, дзе мы? Мы ў станцыі псіхатронікі? Так, мы на станцыі псіхатронікі. А навошта мы сюды прыляцелі? Тут да халеры небяспечна. Давайте мы лепш палікуемся і паляцім у Дендрары, як збіраліся. Карацей, маркеры, яны толькі блытаюць мяне. Давайте іх зноўку адключым. Таму што яны сапраўды, бачце, перашкаджаюць. Мы ведаем, што нам трэба рабіць і без усялякіх гэтых маркераў. Нам трэба ў Дендрары, а потым да сябе ў кабінет. Яшчэ зазірнуць да брацельніка.
Але спачатку ў Дендрары, каб адрамантаваць ліфт нарэшце. Microgravity detected. Так, дзе гэтыя жаўжыкі, якія мне ў спіну ўляталі? Все, схлопнуліся. Усе разбіліся аб мяне. Карацей, я сваім тулавам проста іх знішчыў. Я іх перамог гэткім чынам. Так, тут мы, здаецца, былі. Тут мы ўсё палуталі. І глядзім на станцыю. Гэта ў нас Хардвейв. Тут мы былі, тут мы ўсё рабілі. А для таго, каб даляцець да Дендрарыю, нам трэба вось туды ўверх. Ну, умоўна кажучы, ўверх. Вядома. Так. Сітуацыя працягвае рабіцца ўсё горш і горш, то бок узятыя ніці касмічныя, яны вылазяць. Хутчэй за ўсё, калі мы зараз уляцім у Дендрары, там у нас будзе дуже цікавая сітуацыя. Таму што мы ўжо, калі даўно пад Дендрарою швэндаліся, там ужо ўсё было заляпанае, паназавешанае гэтымі ніткамі. Зараз яно будзе яшчэ горш. Божух, ну якія вы пендрожнікі. Ну вы паглядзіце, як яны, для каго яны паставілі велічэзны прыгожы лагатып сваёй, так бы мовіць, фірмы. Хто яе пабачыць? TranStar Talos One. А гэта што, пачакайце? Вау! А вось гэта цікава. А вось гэта я раней не заўважаў. Глядзіце, які наш цень. Далёкі маленечкі. Шаттл. Тут лётае нейкі халера шаттл. А, тыфоны? Ну вось, дарэчы, я ўжо ўказаў, што хутчэй за ўсё тыфоны проста паглядзелі на тое, як нашы выкабельваюцца, і прыйшлі знаёміцца. Шаттл, глядзіце. Ён, дарэчы, заляпаны усялякім гэтым ніткамі тыфонаўскімі. Дзень добрый. Як ваши справы? Ёсць хто жывы? Слухайце, калі да яго можна зараз будзе залезці, гэта такі кайф будзе. Гэта літаральна карабель-прывід, толькі касмічны. Ля, кайфова. А дзверы-то зачыненыя. А дзе ўваход? Сім-сім, адчыніся. Я хочу цябе палутаць. Так. О, тут штосьці можна адрамантаваць. Але гэта знутры, хутчэй за ўсё. А, во, мы кудысьці ўляцелі. Ох, і тут нябожчык. Дзень добрый. Хантер Хейл. Выбачаюся, Хантер. Ох, матка боская, вы паглядзіце. Што тут у іх робіцца? Гэта ў нас вязні, як вы можете заўважыць. Адпаведна, гэты шаттл, ён не проста шаттл, а гэта ў нас шаттл савецкі, які перавозіў вязняў. Таму што глядзіце, колькі тут вязняў усялякіх розных лётае. Без імёнаў, толькі нумары.
Опа-на. Нейрамодзік знайшлі. І шмат усяго усялякага карыснага. І там у нас можна адрамантаваць одну рэч і адчыніць вось гэтыя дзверы. Але мне здаецца, гэта не той камната добрая ідэя, у тым сэнсе, што ёсць імавернасць, ну, з улікам таго, што вакол шатла у нас гэтыя ніткі тыфонаўскія, ёсць імавернасць, што там у нас хтосьці закрыты тыфонаўскі. Таму зараз мы захаваемся і толькі потым адрамантуем. Опа. Націскаем на кнопочку. Дзень добрый. Ёсць хто? Слухацца, здаецца, нікога. Трошкі луту. Яшчэ нейрамодзік знайшлі. Файна. Але агулам нічога такога небяспечнага. Окей. У любым выпадку карабель-прывід гэта адразу плюс бал гульні. Любой. Опа-на. Кайфово. Все. Цяпер можна спакойна ляцець у дэндрары. Дзе у нас там уваход? А, вось ён уваход. Прыгоженька. По-дурному прыгоженька. Так, ну що, давайте глядзець, як у нас справы у дэндрары. А, пачакайце, тут у нас пастка трошки. Скатынякі радыеактыўныя. Да пабачэння. І асцярожна ляцім. Набойчыкаў у нас да халеры, мы прыгатаваныя, падрыхтаваныя. Піпец як прамацаваныя. Просто лютыя жэўжыкі насамрэч. Дарэчы, я зараз хачу паглядзець, колькі за ўсю гульню мы выкарысталі нейрамодаў, таму што, ну, здаецца, да халеры. Вітанькі дэндрары. I'm sending you the code to my grav shaft, assuming it still works. Окей. Зараз не аб гэтым. У Deep Storage, дарэчы, нам трэба будзе зазірнуць, але трошки пазней. Статыстыка. Ці падлічаны тут колькі нейрамодаў мы выкарысталі? Object Hacked. Distinct Object Weapon Fully Upgrade. 2 штуки. Medkit, Food, Recycle, Enemy Killed, бла-бла-бла. Кришталоїди, вівери, телепати, вороги. Фантома, міміки, хюмани.
Нейромод инсталлит 138. 138 нейромодов мы себе інсталявалі. А я вам нагадаю, что такое нейромоды. Нейромоды гэта вось такая халера, з якой высоўваецца іголка, якая убіваецца нам у вока. 138 разоў мы сабе прабівалі вока з дапамогай ось гэткай іголкі. Жосць. Так. Захаваемся. Матка боска. А що гэта за гукі такія? Зразумеў. У нас тут лётае плятун. Подрубаем стелс. І не толькі плятун. Тут яшчэ шмат хто бегае, я так разумею. О, мімікі бегаюць. Божухна, як тут все дрэнна, вы паглядзіце. Усё запэцкалася. Божухна, паглядзіце, як яно выглядае. Тыфонаўскія ніткі прараслі літаральна праз усё. А там у нас ходзяць скатынякі. Мінус скатыняка. А электрычнасць тут адкуль? Псіхічная. Ну, выбачце. Гэта сапраўды небяспечны жэўжык. Але так, трошки псіхічны. Ну, што ты ад мяне хочаш? Я таксама тыфон. Чаму тут здзіўляцца? Так, вось тут у нас стаялі турелькі калісьці. Даўно-даўно. І мы тут доўга-доўга швэндаліся. Ля, яшчэ адзін плятун. Доўга-доўга швэндаліся, але вось сюды аніводнага разу не зайшлі. А, пра нейрамоды іголкі. Ну так, бляха. І я столькі разоў сабе ў вука нічога не пхаў. Але вось па гульні мы фактычна гэта рабілі. Так. Зараз нарэшце мы разблакуем сабе ліфт. Morgan, that Typhon is an unknown type. From what I can tell, it's the source of the problem with the lift. The Phantom you unleashed in Psychotronics had similar disruptive abilities, only this one seems more powerful. Scanning it would tell you more. Гэта у нас тэхнапад? Але, здаецца, нейкі... А не, гэта просто тэхнапад. Адзінае, што гэта... Канкрэтна гэты тэхнапад у нас... Заблокаваў халера ліфта.
to the machine code, reprogramming it on the fly. Fascinating. And alarming. I can patch up the code. You should be fine. Take the lift if you need to move quickly between the 3 main decks on Talos 1. It has a stop in the lobby and down in life support. Хендрік Дев'євер офіс. Ми знайшли ще ніяку картку. Так, спочатку треба тут полазити, полутати. Нарешті ми відремонтували ліфт. Так. А що гэта? А, гэта і ёсць ліфт. Чакайце. Пачакай. Main ліфт. У сувязі з тым, што мы аніводнага разу ім не карысталіся, мы і не ведаем, як яна працуе. То бок гэта ў нас памяшканне пад дендрарыем. Окей. І зараз мы такія зжарэм аптэчку. І нарэшце зноўку паляцім у лобі. Тое самае лобі, у якім мы не былі ўжо да халеры часу. Вось. Мы зараз тутака ляцім сюды. Наколькі яно прыемней. Не трэба ніякім космасам, не трэба, можна сесці вось такі, оба. Не можна сесці. Мы не можем скокать тут зараз. У лобі таксама зараз гэтая халера. Звяртаю вашу увагу. Нас хтосьці заўважыў і намагаецца забіць. Рэтрыт. Стелс. Нам трэба дабрацца да свайго офісу, а мы ўжо побач. Божухна, яно ўсё тут зарасло. Абсалютна ўсё. Сярод айцішнікаў ужо знайшліся новыя тэфоны, я бачу. Во-во, тупай, бачце. Памятаеце, гэта літаральна першыя былі стрымы. Мы адкрылі айцішны аддзел, забілі тут, літаральна тут мы забілі першага тэфона фантома менавіта з дапамогай турэлькі. Колькі часу гэта было таму. А цяпер мы і самі не халеры такія сабе тэфончыкі. Дзень добрый. Tell me again how the decompression happened. It was very sudden. I don't know the specifics, but I had to act quickly. The decompression occurred due to a detonation in the cargo bay. January, I asked Dr. Igwe. I don't know. Perhaps an explosion or structural damage from the Typhon attack? Which would have originated where? Psychotronics? That is unlikely, Chief Ilyushin. January, instead of wasting our time interrupting, go check the reployers. All of them. That wouldn't be relevant to my directives. No, thank you. Яны тут сварацца. Алло, вітанкі. The security station in the lobby might have Morgan, weapons. hope you don't mind. I was using your workstation. I found the right materials for the glue gun as well. Was able to make several canisters. I also found some food on the way up. Left it on the desk. Don't worry, they're alien-proof. I checked them. No twitching. To be sure, I let Igwe sample them first. Так, не, ты шо? Якое? Смецце перапрацоўвай. Так, пісталет трофейны перапрацуем. У нас зноўку да халеры нейрамодаў ужо 8, пры тым, што мы 8 вытрацілі проста, каб прамацаваць сабе рамонт. То бок, не гледзячы на тое, што мы вытрачаем рэсурсы гэтай гульні абы як. Pardon me? I'm joking, Igwe.
I wouldn't Усё одно у willingly нас до expose you холеры. to aliens or anyone else. That would be inhuman. Я выбачаюся, вы прыйшлі ў мой кабінет і перашкаджаеце мне займацца маімі справамі. А ты ідзі адсюль. Ці табе галаву прастрэліць. Не, ну вы паглядзіце на яго. Алло, я збіраюся гэтай халерай карыстацца. Ідзі адсюль. I know Alex. He always has a backup plan. He must. Гэта мой кабінет Арыгана, гэта літаральна мой кабінет, мой асабісты. Абсалютна мой. Там нават на ўваходзе на Why Russia? на шыльцы Why на Russian напохан. volunteers? Well, the Russian penal system is quite unforgiving, and their alliance with the Transdai interest economically coincided. It was Catherine Yu's idea. Their mother and Alex saw the advantages. So, they were murdered because of political convenience and cost savings? The term murder I would dispute, but I do not wish to lie to you. These two factors made them good Ninja. candidates for the research development here. It is far easier to persuade a man Ninja to volunteer повернулся. for experimental trials when his other prospects include capital punishment or life in prison. I would dispute the term volunteer, Doctor. I'll look for more neuromods while you're gone. Где? I've been trying to Где see what I can нейромоды? access from here, but The most of the discoveries made at systems are Mortalis locked 1 down. seem to validate some form of panpsychism. Consciousness is a Я з fundamental Хурною force that розмовляю. exists everywhere, to one degree or another. It Божухна. seems plausible then that an organism evolved, Що? which is able to metabolize complex forms of Божухна. consciousness. Ніндзя з Are усім you saying they дахом eat поїхала. other minds? Yes. That's... How can something like that exist? Назбірала по городу 13 гномаў. Табе вітанки ад Арыганы. Табе таксама вітанки. В сэнсе, а чаму шкло цяпер не б'ецца? I don't understand. А, яно заблакавалася аўтаматычна, таму што там у нас лётаюць ткачы. Галера. Цікава. Яны тут толькі што абмяркоўвалі, чаму менавіта расійскія вязні выкарыстоўваюцца ў якасці Any luck Ахвяр- finding a way up the steps? ахвяр даследаванняў It на was an Таласе-1. established process. І доктар Ігве распавёў, што гэта проста таму, што яны найбольш What was танныя. going on in psychotronics? Well, yes. They volunteered. Бляха, яны там сварацца так. Volunteers? They didn't agree to be killed. They live on, Miss Illusion. They all do. Their skills, their talents, their achievements. Yet now, they can do so much more. Much like parents passing along their experiences to their children. Are you serious? Have you ever... Do you even know what it means to have children, Iwe? Pardon me? What do you mean? I will do everything in my power to expose what you've done here. What you all did. Say another word, and I swear I will shoot you. Ну так, скрепы. Morgan. Бляха, мне дуже не падабаецца, што ў гэтай гульні няма дуже добрай фішкі з Dishonored. Калі б у мяне былі дроцікі, тыя, што усыпляюць, я б гэтых дзвюх тут паклаў бы. Таму што яны трындзяць і трындзяць. Што найменш студзеня мы знішчылі, як вы маглі заўважыць. Гэта быў план. Таму што зараз мы на ліфце паедзем да нашага брацельніка. І наколькі я ведаю, ягоныя прапановы мне спадабаюцца нашмат больш. Глядзіце, колькі тут усяго лётае.
сканаваць асяроддзе зараз ужо няма сэнсу, таму што, нагадаю, мімікі ў нас прамацаваліся і яны сталі больш жорсткімі, і наш псіхаскоп іх не можа адразу схапіць. Ага, і там нас, дарэчы, яшчэ чакае крышталоід. Окей. Гэта у нас тэлепат. У нас там ёсць тэлепат і ткач. Нават не ведаю. Змагацца з імі такое сабе, але было б цікава спрабаваць. Што у нас яшчэ нейкі чыпсетик? Last chance. Бла-бла-бла. 5 секунд кулдаун. Апошні шанец. Ну, дарэчы, можна і паўсталяваць, што можна вырубіць. Regenerate stamina. Вось стаміну можна выключыць, таму што мы стаміна не той, каб надта карыстаемся. Нейрамоды. 8 штук. Энергія. Нам дакладна трэба прамацаваць наш Kinetic Blast, каб ён мацней біў, таму што яго ўжо не хапае. Мы тут усё часцей і часцей б'емся з тымі, каго называлі босамі раней, а цяпер гэта звычайныя тэфоны, так бы мовіць. Каб атрымаць 3-й ўзровень, трэба яшчэ 2 нейрамоды. Найтмар прыпёрся. Рэтрыт. Хаваемся. Хаваемся ва ўласным кабінеце. Я спадзяюся, ён сюды не заскочыць. Дзверы зачыніліся. Я адсюль ліваю. Як заўжды. Як толькі мы штосьці сабе прамацавалі, прачынаецца гэты жэўжык і пачынае паляваць. Так, гэта у нас звычайны. Звычайнюсенькі. Лутаем. Так. Тут у нас, здаецца, штосьці было зачыненае, але мы... Во, штосьці тут зачыненае было. Authorized person only. І мы ўсё яшчэ не знайшлі картку. Бляха, IT supply. На кабінеце няма таблічкі, але кабінет ён абаронены. Мы ось... Ля, хто там рыкае? Хавайся! Залазь! Залазь! Иди в сраку! Ён сюда пришел! Ауч! Ауч! Боляча, боляча! Мне зламали костку некую. Капец. Трэба было ў сваім кабінеце заставацца. Карацей, мы з нашым брацельнікам, гэта тыя жэўжыкі, праз якіх здарылася ўсё дрэннае на гэтай станцыі. Адпаведна, у адрозненне ад усіх іншых, мы да гэтага дрэннага падрыхтаваліся. То бок мы сабе літаральна зрабілі ўсё, каб выжыць. У адрозненне ад усіх іншых, каго мы проста ахвяравалі. У тым ліку у нас да халеры клёвыя кабінеты, то бок вось зараз было бачна, мы пагрукалі сабе ў скло, таму што раней яно разбівалася і можна было выйсці проста ў лоббі.
Мы пагрукалі ў скло і выявілася, што яно цяпер абароненае. Яно аўтаматычна ўключыла сістэму бяспекі. Халера. Ён сапраўды рэагуе менавіта на Are you прамацоўку. serious? Have you ever... Do you even know what it means to have children, Igwe? Pardon me? What do you mean? I will do everything in my power to expose what you've done here. What you all did. Say another word, and I swear I will shoot you. Кашмару страшна, ён кліча мама, таму што тут па станцыі ходзяць вось гэткія чалавекі. Шчыра, мне перыядычна дужа хочацца павярнуцца да нашага дрэннага праходжання і пачаць шпуляць ему I've галаву. always felt that consciousness is more like... Ён сюды зайшоў. Мінус чалавекі. Карацей, наш кабінет недастаткова абаронены. Упс. Ну іх забіў не я. Адпаведна, маё сумленне чыстае, маё сумленне спакойнае. Ну, тут ёсць да халер небяспечны вораг, ад якога трэба хавацца, таму што ён піпец які небяспечны. І гэты вораг уварваўся ў мой кабінет і забіў тут жэўжыкаў, якіх я ўратаваў. Чо ты, Рахана, глядзіш на мяне? Я не вінаваты. Сюды прыйшоў кашмар і забіў іх. А ниндзя там вырашыла пашабуршыць. Так, яшчэ хвілінка. А чаму ён сюды прыйшоў? Я не ведаю, чаму ён сюды прыйшоў. На дзвяры была шыльдачка, што зачынен. Не ўваходзіць. А, бога. Ніся распавядае навіны з сусвету Прэй. Заўтра ў нас будуць тэфоны, іншапланецяне, усялякія іншыя і магнітныя буры. Таму ў космас мы выходзіць не будзем. Будзем ляжаць на падлозе і перажываць. Всё, кашмар збег. Мы яго перамаглі. I have more autonomy than a typical operator. The contents of the video are sensitive. Only a flesh and blood person could handle the responsibility, I presume. О, а ў яго, глядзіце, два нейрамоды ў кішэньцы былі. Ён сабе там зажучыў рэсурсы. Слухай, я ж цябе, здаецца, забіваў. Все. Станцию мы знішчаць не будем. Мы будем намагацца ўратаваць наши распрацоўкі. Вітанкі, Брунгільд. Як я зразумеў па гэтым самым, па спойлерам, якія нахапаўся, а у нас ёсць тут, ну, фактычна 3 бакі. Быў у нас Снежань, які намагаўся нас уратаваць. Просто падказваў, як збегчы. Ёсць у нас Студзень, які намагаецца ўратаваць зямлю, просто знішчыўшы ўсё абсалютна. І ёсць наш брацельнік, які прапануе перамагчы навуковым чынам тэфонаў, захаваўшы ўсе распрацоўкі, ўсе нашы навуковыя дасягненні.
З улікам таго, як мы натхнёна сабе усталёўвалі нейрамоды, я думаю, відавочна, што нам падабаецца менавіта шлях брацельніка. Опа. Таму мы зараз да яго на перагаворы і пойдзем. Вядома, калі зараз зноўку не вылезе кашмар, таму што мы зноўку прамацаваліся. А, дарэчы, сюды ж прыйшоў кашмар. А што ў нас робіць кашмар? А яшчэ кашмар забівае ўсіх, у тым ліку сваіх уласных хаўруснікаў. То бок, магчыма, зараз там і ткач, і тэлепат забітыя. Трэба зараз будзе праверыць, таму што ось зараз я не бачу нікога. Как хтось... А, вот, ткач жывы. Я бачу ягоную цень. Во, ось ён лётае. А тэлепата не бачу. Ёсць імавернасць, што ён всё. Былі ў нас нейкія, памятаю, квесты, звязаныя з траўмацэнтрам. Ёсць от хто? Вітанкі, вітанкі. Я ўсё яшчэ доктар Ю. Чэсна. Так, адсюль нейкія гукі нядобрыя ішлі. А не, ўсё нармалёва. Так, давайте поглядим, что за у нас тут за объективсы были. Травмоцентры. Во. Белами из корпус ин травмоцентр. Что за белами? Давайте скористаемся компьютером и знойдем. А, яшчэ мы можем ламануть компьютер вось гэты. То добра. А, яшчэ у нас тут вось было зачынена. Але зараз мы адчынім. Давайте захаваемся. Шупальцы схаваць. Ну, навошта? Навошта нам саромецца таго, чым мы ёсць? Дзень добры, пані. Так. Так. Неблаголуту. Манапоушины бяром. Что-нибудь яшчэ карыснае? О, так. О, так. Файненько. Набрали. Так. І вось тут у нас компьютер, по якому можна паглядзець неабходных нам людзей. Трэба знайсці нейкага Беламі. А у нас не было мапы, сур'ёзна? Увесь гэты час мы швэндаліся, і у нас не было мапы лоббі? Прышпільна. Так, вось. Наш офіс, Sales Division, Hardware Station. Мы зараз знаходзімся тутака. Нейрамод Division. Там, я спадзяюся, мы ўсё залуталі, таму што, нагадаю, гэта першая лакацыя, па якой мы швэндаліся піпец колькі. Окей. Белыми.
Траума-центр. Мы дакладна не знайшлі тут нікога з імем белымі. Трэба уважліва паглядзець. Бернард Гриффин. Божух, наколькі тут людзей. Вінсент Шрубель, до речі. Good evening, Talos. This is a reminder that the identity of guests visiting Talos is strictly confidential. Белыми. Белыми, белыми, белыми. Бригман. Торштейн, до речі. А да якога гэтага адносіцца белымі? Геннадий Миронов. Алекс Ю. Алекс Ю гэта наш брательнік, да рэчы. Божух, наколькі тут месца. Белымі. Букмен. О, белымі, нарэшце. Белымі. Навошта нам яго трэба было знайсці? Траума-центр. Ось. Дык а дзе ён? Мы адзначылі на мапе белымі. І ён знаходзіцца ў лобі, да рэчы. То бок дзесьці плюс-мінус тутака. Ткач лётае. Як бы нам яго перамагчы? Давайте паспрабуем захавацца і проста лупануць. Ну, тэарэтычна атрымалася. Нас, вядома, трошки пужае. Гэта скатаняка. Але мы яго паспяхова знішчылі і нават не атрымалі пашкоджанняў. Я звяртаю вашу увагу. А! А ты адкуль вылез? Ретрит! Тут яшчэ фантомы. Як мага далей ад тэлепата. Нам пашкодзілі нашу бронекамізэльку. Ляці сюды, скатыняка. Ён раве дзесьці леваруч. Во-во, ён падымаецца па сходах. Але, дзякуючы таму, што ў нас прамацаваны драбавік і прамацаваны насамрэч усё,
У тым ліку ось гэты, як яго, кінетычны удар. Дзякуючы гэтаму мы лёгка разнеслі і яго таксама. Што тут я яшчэ хацеў зрабіць? Фішка ў тым, што хто нас яшчэ заважа? Хто тут яшчэ соўкаецца? Пачакайце, давайте пахілімся і адрамантуемся. Вось нам, напрыклад, варта адрамантаваць наш дарбавік. І адрамантаваць у тым ліку бронекамізэльку. У нас адзін нейрамод толькі? А, ну мы прамацавалі кінетычны удар. Пахіліцца трэба. З'еўшы бананы, цыбулю, чыпсікі. Гэта печыва нейкае, гэта кава, чыпсікі і энергетычны напой. І зжарэм адзін манапоўшн. Всё. Мы готовы. Хто нас тут заўважыў, хто намагаецца нас забіць? Смецце збіраем. Што гэта такое? А, там яшчэ адзін, глядзіце. Яшчэ адзін тэлепат. Attention. Station leadership has issued an alert. All personnel should report to muster stations immediately and await further instructions. А куды ён паляцеў? Алло? А ну вяртайся. Ау, ау. Ля, як боляча. Ой, ой, ой. Зараз трэба будзе завітаць у траўмацэнтр, палікаваць сабе галаву. Нас зноў кантузіла трошкі. Але толькі трошкі. Але боляча. Але нічога страшнага. Hello, nice to see you. Аналагічна. Diagnosing. Hold on. Don't forget to complete a patient questionnaire. Your feedback will be invaluable. А, мы яшчэ хацелі ламануць гэты камбухтар. Мы толькі што палікавалі кантузію, таму можна сказаць, што ў нас справы даволі няблага. Яшчэ зараз будзем займацца хакінгам мясцовым. Каб вы ведалі, менавіта так выглядае хакінг. Пралазь, С. Хух. Ага. Ёсць якія-небудзь паролі? Мне здаецца, няма. Ну і навошта я тады цябе хакаў? Праз тое, што мясцовая станцыя проста лютая ў сэнсе памераў, я не памятаю, што менавіта мы не змаглі ў свой час даследаваць, таму што яно было зачыненае. А такое дакладна ёсць. І да гэтага чагосьці добра было б павяртацца. Але я не памятаю. З улікам таго, што ў нас зараз прамацаваны хакінг, прамацаванае літаральна ўсё, мы зараз можам улезці куды заўгодна. Захаваемся. І паглядзім, што ў нас тут маем. Все побитое, турелька зламаная, вядома.
Шаттл Бэй разблокавалі. Все, цяпер мы туды таксама можам заходзіць. Не-не-не, нават не спадзявайся. Там мы былі... Пачакайце, там мы былі, але там, здаецца, штосьці было зачыненае. Security. Там штосьці мы не змаглі адкрыць. Help. Низ. Нейкі Нілс закрыўся ў Шаттл Бэй. А, вот, здаецца. Security safe. Паролю у нас усё яшчэ няма, але ў нас ёсць узлом 3-го ўзроўню, то бок мы зараз просто ламанем. Ну, калі пашчасціць, вядома. Я. Ау. Я. Ау. А. И у нас тут... Неблага так у нас тут. Всяляка карыснага навалили. Тут у нас, здаецца, все прочитанное. И тут мы таксама были. Так, хе-хе, дзень добры. Окей. Вось паспрабуй зараз узгадай усе тыя сейфы, якія мы не ламанулі, таму што не маглі, і з якіх не дасталі тое, што трэба было б дастаць. Окей, ладно. Зараз мы паляцім куды? Зараз трошки паварушымся. Не, пачакайце, паварушымся. Я сюды прыйшоў мэтнакіравана. Конкретно сюды, конкретно у гэты самы у лобі. Чаму? Таму што тут я бачыў ёсць прышпілы з кантрабандай. А ўсё это можна адрамантаваць, дарэчы. Слухайце, а мы туды, атрымліваецца, не зазіралі? Я правильно разумею? Слухайце. Пайшлі. Зараз мы ператварымся ў кветачку. Оба. Ой, кветачкой быть незручно. Ля. На нас полюе кошмар. Хаваемся. Я кветочка. Так, ну сюда ён не залезе докладно. Капец, что ён там робіць? Вы чуеце гэта? Слухай, кошмар, ты мяне трошки задзёўб. У тым сэнсе, што ты нейкі надта напружваеш. Мы, дарэчы, з ім можам штосьці зрабіць. Мы ж усталявалі там гэтую антэну, і у нас цяпер ёсць магчымасць, што... Ну, то бок, Студзень казаў, што мы можам ці прывабіць яго, ці адпугнуць. А якім чынам гэта робіцца? А, гэта у бок псіхатронікі ісці. А, то бок мы тут былі насамрэч. Ну, мы тут былі. Але... Просто мы былі з таго боку. А, то бок кошмар можа сюды забегчы. Дарэчы, таму што гэтыя дзверы адчыняюцца спакойна.
Давайте захаваемся на всякі выпадак. І ось так ось залезем под столик кудысьці аж. А, ён, бачите, стаіць тамака. Хе-хе-хе. О, не можешь мяне достать? Слухайте, а можу паспрабаваць яго забіць? Ось мы захаваліся. І такія... А яму начхаць. У коленку ему так. О! Слухайте, мы его забили. Мы ему просто с пистолета нашпуляли у коленку, а мяне ледзь не забіў электрашок пасля гэтага. Адрамантуем нарэшце гэтую лухту. Ну давайте паглядзім, што з яго можна далутаць цяпер. Холера. Так, что нам перетвориться? Перетворимся у тачку. Куда полетела? День добрый. 30 органов тыфона и еще некая дробная холерка. Ну, слухайте, ён, як выявілася, ён небяспечны, але пры гэтым даволі хліпкі. Вытанчаны жэўжык. То бок, насамрэч, мы... Ну, не варта было яго баяцца. Трэба было яго просто забіваць. А мы сюды залазілі? Ці там хтосьці па-новаму схаваўся? Щось я не пам'ятаю, калі шчыра. Упс. Дзень добрый. А, тут хтосьці новы схаваўся, глядзіце. Хтосьці не палутаны. То бок, пакуль мы швэндаліся тамака, тут таксама хтосьці швэндаўся. І гэта ў нас Мартин Героуд нейкі. Окей. Ён нават новага смецця нарабіў. Так, мяне цікавяць вось гэткія халеркі. Гэткія халеркі, на якіх ёсць зялёнае святло. Опа, на вітанкі. А ты адкуль узяўся? Там у нас, карацей, контрабандысты хаваюць свае прыпасы. І, ну, насамрэч іх даволі цяжка заўважыць. А! Ау! Я сабе нагу зламаў, сур'ёзна. Хто разбіў шкляны балкончык? Ля, не палутанае штосьці ўсё яшчэ можна знайсці. Дык вось. Уважліва глядзім вось гэткія
Гэта сігналізацыя, выглядае як сігналізацыя, але з чырвоным ззяючым ліхтарыкам зверху. Ты адкуль тут узялося, алё? А гэта што? А, гэтак можна адкрыць гэтыя дзверы. Прышпільна. Давайте трошки побегаем. Вось тамака у нас наша найпершая лакацыя, якую мы даследавалі як толькі можна даследаваць. Але я ўпэўнены, штосьці мы там таксама не знайшлі. Во, вось гэткая, але з зялёным ліхтаром. Фу, зялёным, з чырвоным. А можа і без ліхтара. Давайте паспрабуем адкрыць. Не открываецца. Адпаведна, нам трэба толькі з ліхтаром. Мы такую одну выпадкова знайшлі, потым я знайшоў яшчэ даведку аб тым, што гэта ось квест кантрабандыстаў. Ля. А тут мяне не было, глядзіць, тут можна было літаральна выйсці і вось гэтак паглядзець прыгожа на космас. Прышпільна. Глядзіце, які месяц прыгоженькі. Хе-хе-хе-хе. Кайфово. Окей, пашвэндаліся трошки і хопіць. Давайте ўсё ж таки пойдзем куды? Дзе знаходзіцца там наш да халеры брацельнік? Hardware Labs. А навошта нам у Hardware Labs зноўку? Мы ж там былі надойчы. У нас просто столькі абжэксісаў усялякіх, што складана. А, у ягоным гэтым офісе, літаральна ў тым офісе, у які мы даследавалі, так бы мовіць, у Дендрарыі. Окей, тады паляцелі ў Дендрарыі. В сенсе? Ты откуда тут взялся? Алло? До нас у лифт подсел фантом. І уваліў нам у плечы. Не халеры сабе. Ось гэта было раптоўна, калі шчыра. Мне, дарэчы, боляча. Давайте пахілімся, з'яму мана поушн. Адрамантуем бронекамізэльку і з'яму чыпсігі. Во-во, мы тутака. Менавіта ў тым месцы, дзе мы адрамантавалі ліфт. Ось гэта было прышпільна. То бок ліфт насамрэч не гарантыя таго, што мы ў поўнай бяспецы. Абсалютна. Набойчыку пакуль хапае.
Захоўваемся і ідзем у дендрарый. Так. І у нас тут, бачыце, лётае ткач. Яго нам зараз трэба будзе забіць, каб ён нам не перашкаджаў даследаваць мясцовасць. Бо мясцовасць хацелася б яшчэ падаследаваць. Плюс там у нас мімікі бегаюць. Плюс там у нас станок ёсць, які таксама хацелася б выкарыстаць. Вітанкі, ткач. Мінус ткач. Знішчылі просто. Вы бачылі, якія мы жудасныя, моцныя. Просто машины для забойстваў. Тут нейкія мімікі бегалі, нейкія жэўжыкі лёталі. Всіх знішчылі. Хе-хе-хе. Дзе там рэшткі? А куды паляцелі рэшткі ткача? Яго дакладна трэба палутаць. Нам трэба збіраць, працягваць збіраць рэшткі гэтых жэўжыкаў, каб перапрацоўваць іх у нейрамоды. А божухна, куды ён паляцеў-то? Good evening, Talos. A word from our security chief, Ms. Alazar. To protect your co-workers' privacy, security terminals are reserved for authorized uses only. If you're not wearing a blue uniform, you're probably not authorized. Холера. Шо Рагана спужалася? Спужалася таго, якія мы магутныя? Справядліва. Так, зараз нам, дарэчы, вось туды, да брацельніка. У нас ужо ёсць коды ад ліфтоў. Адпаведна, нам не трэба будзе рабіць усялякую лухту. Мы зможам просто туды заляцець на ліфце. Тут ёсць хтосьці? Не, здаецца, чыста пуста. А не, хтосьці швэндаецца. Электрычны скатыняка. Гэтай карткі у нас усё яшчэ няма. Непрыемна. Ёсць дзверы, якія... О, знайшлі. Ёсць дзверы, якія можна ламануць з дапамогай нашага ось гэта... А! У сэнсе! Я ішоў цябе рамантаваць, алё. Але некаторыя дзверы яны зачыненыя канкрэтнейшым чынам. Ава. І трэба менавіта картку знайсці. А для того, каб знайсці усе карткі... Опана, мы тут забылі апгрейд. Чамусьці. Для того, каб знайсці ўсе карткі, трэба знайсці ўсіх нябожчыкаў, якіх тут да халеры і ў космосе лётае, і проста па станцыі раскіданы. Скатынякі! Вось, дарэчы, вы маглі заўважыць, як працуюць мімікі. Калі іх не заўважыць, выбачаюся за каламбур, то яны
з засады б'юць піпец як больно. Просто люта боляча б'юць. А калі іх заўважыць, яны лёгка забіваюцца. Там у нас яшчэ адзін ткач. Окей. Захоўваемся. Радыяцыйныя жэўжыкі. Дзе ты там апошні? Ай-яй-яй-яй-яй! Стаямба. Шосці нас моцна надамажылі. І у нас набойчыку не тое, каб шмат засталося. Рыт-рыт. Калі сітуацыя небяспечная, лепш адступіць і перагрупавацца. А куды ён знік? Ён таксама зрабіў рэтрыт? А, вось ён. Мы трошки напружаныя, нічога страшнага. Дзе ты, скатыняка? Божухна, як прыгоженька насамрэч. Вы паглядзіце на гэтыя ніткі. Павуцінне згушчаецца. Ну, яно расце. Яго колькасць павялічваецца ва ўсе бакі. Нарэшце мы запусцім ліфт нармалёва. Вітанкі дэкамацыю, вітанкі. Куды ён збег? Ён збег, ці мы яго забілі? Дзень добры. Morgan, I won't be joining you. Don't worry, there's no trick. Just a gift from your big brother. It's the truth, like I promised. Took me a while to dig it up. Someone wanted to hide it from you. My computer, another video. Give it a look and we'll talk. I'm sending you the password, assuming you haven't hacked your way in yet. Опа. Зараз нам будуць распавядаць таемную таемнасць, сакрэтныя звесткі. Што у нас тут ёсць? Fabrication plan, ну гэта у нас уже ёсць. Имейлы. І відосы. А, дарэчы, вось адсюль у нас мост высоўваецца. Памятаеце гэты мост у эвакуацыйны човен, на які мы лезлі праз нейкія дзіўныя пабудовы? Дык вось можна высунуць масток проста. Па сюжэце што адбываецца? Мы нарэшце дабраліся да нашага брацельніка. Ён нам збіраецца распавесці праўду, таму што ён нас намагаўся ізаляваць з дапамогай локдауна, то бок закрыць усю станцыю, каб мы не маглі рабіць тое, што робім. Мы гэты локдаун знялі, проста перазагрузіўшы рэактар, і брацельнік такі: добра, халера, ты моцны. Зараз я табе ўсё распавем без анічога прыхованага. Глядзі. І вось мы прыйшлі глядзець.
Дзень добрый. Грузится. Full HD. My name is Morgan Yu. Year is 2035. I'm aboard the Talos One research facility. What else? Why are we making this video? Right. Because my big brother is paranoid. Psychometric data is showing statistically significant variance in personality patterns between trial runs of the new neuromods. Whatever. I feel more like myself than ever. I mean, look at this. We did it, Alex. It's real. Enjoy it while you can, because in a few minutes, it'll all be gone when we strip out the neuromods and reset. I know, including my memory of it. No way around it. Let's talk about the backup. So, the Typhon organisms have been producing an elaborate structure. Material is unknown, purpose unknown. Now my gut tells me it's a kind of neural framework, but externalized. Still waiting on analysis to confirm. In the meantime, I've given Alex the design for a device I think could shut it down if it ever broke containment. Alex just has to grow a pair and commit. You don't have to take all the credit. What if it doesn't work? It'll work. Trust me. What else are we gonna do? Blow everything up? That won't save us. And if it does work, is it worth it? The people that come after us will be smarter, stronger, immortal. They can judge us if they want. But they'll know they exist because of the things we did. I'm ready. Do it. Гэта непасрэдна перад тым, як мы страцілі сваю памяць, як я разумею. Well, there you have it. Everything I've done is what you've asked me to do. I didn't think you'd believe me unless you heard it from your own mouth. The tests. They changed you. Ariana underscore Not a lot at first, C8 but John C. eventually, the constant stripping of your memory. Добро ночі, Рогана. I didn't know who you were anymore. All I want is to have my brother back so we can finish what we started. The device you mentioned, it's an advanced version of the null wave. It's the only way to stop the Typhon without destroying everything we've been working toward. We're just missing some scan data from the Coral to complete the design. Help me finish this, Morgan. And then, you can have my arming key. I don't believe you want to use it anymore, but you can have it. I left the chip set for you on my desk. You'll need to upgrade your psychoscope to scan the Coral. I'll send you the scan locations. Чипсет знайсці. А, во! І халеры сабе. Карацей, аб чым тут зараз ішла гаворка? Мы, як я і казаў, мы да халеры дзёбнуты вучоны з нашым брацельнікам. Мы вынайшлі вось гэтыя нейрамоды, знайшлі спосаб, як выкарыстоўваць тыфонаўскія звышнатуральныя сілы. І вось, але тыфоны на нас напалі. Яны пачалі разрастацца, і гэта відавочна мусіць скончыцца знішчэннем чалавецтва. Але мы знайшлі нейкія, што вось гэтыя іхнія пабудовы, гэтыя ніці, іх можна спыніць. Мы нават пачалі рабіць для гэтага штосьці, гэтае штосьці нам трэба скончыць. І гэткім чынам мы знішчым тыфонаў, не знішчаючы станцыю і захаваўшы ўсе нашыя даследаванні. Гэта для таго стылю, якім мы гуляем, найбольш кананічна будзе, таму што, з улікам таго, колькі мы сабе паўсталёўвалі нейрамодаў, відавочна, мы з вамі дзёбнутыя вучоныя. І мы мусім паспрабаваць захаваць усё тое, што навывучалі, не знішчаючы пры гэтым саму станцыю, як нам прапанаваў студзень. Студзень гэта, відавочна, адзін з нашых бэкапаў быў, але не апошні. Найапашнейшая версія мяне, яна была вось
Вось тут мы бачылі нас непасрэдна перад тым, як мы страцілі ўсю памяць. І мы былі даволі аптымістычныя. Sounds exciting. Space is limited, so reserve your seat by emailing Dr. Dalton. Вось, дарэчы, масток паставілі. Зараз мы можам літаральна проста збегчы адсюль. Але мы не будзем. Вось зараз мы будзем змагацца. Зараз мы знішчым тыфонаў. А што для гэтага трэба зрабіць? Нам трэба усталяваць нейрамод. Ось тут така. Вось гэты. З дапамогай яго мы можам сканаваць каралы. Каралы гэта, як я разумею, яны так называюць тыя ніткі. Так, ну прыбярэм ось гэты, мабыць, як цябе сняць-то, божухна. І усталюем. Што нам цяпер рабіць? Сканаваць каралы ў космасе. То бок нам зараз трэба выйсці ў космас і там вось гэтыя ніткі пасканаваць. А я і не супраць. Але спачатку нам трэба наведаць варштат, які ў нас знаходзіцца ось тамака, таму што ў нас ні халеры няма набойчыкаў, а яшчэ, хутчэй за ўсё, можна будзе зараз нарабіць нейрамодаў. Таму што мы налуталі усялякага. Дзень добрый. Тут спакойна? Здаецца, спакойна. Так. Смецці перапрацоўваем. Гэта перапрацоўваем. Яшчэ ось гэта, мабыць, варта перапрацаваць. Таму што нам ужо няма чаго паляпшаць. Так, што яшчэ можна скінуць? Манапоўшыны няхай будуць, гранаты няхай будуць. Можа перапрацаваць гэтае, ну, у сэнсе, мы не той, каб карыстаемся электрашокерам. Але з яго і матэрыялаў нешмат, няхай ляжыць. Гэта гармата можа спатрэбіцца. 55 кілават. Во, 14 этой самай экзатычнай матэрыі зараз здабудзем. 14. Гэта колькі мы нейрамодаў зробім? Да халеры. Нейрамод. Больш за ўсё у нас зараз хімія. Шо? Вы бачылі? Тут у нас была не разарваўшаяся пастка, якая засталася з часоў кока-імпостера. Нейкім цудам я ад яе змог адбегчы, і мы не загінулі. Прышпільна. То бок, памятаеце кока-імпостера? Гэты скатыняка паўсюль на розных звярах, на фабрыкатары вось панастаўляў пастак. І калі мы чымсьці карыстаемся, ось літаральна можна адкрыць дзверы, спрацоўвае гэтая пастка і нас забівае. Ён рабіў гэта літаральна ў рандомных месцах. І вось мы ледзь не патрапілі ў адно з гэтых месцаў. Не, так фабрыкатар працуе, так. Таму што гэтая граната, ну гэта фактычна як граната, якая перапрацоўвае смецці на матэрыялы. Яна перапрацоўвае дробныя прадметы. Мы же эксперыментавалі з гэтымі гранаткамі, а пастачная вось гэтая граната, яна меншая па памерах. То бок, бляха, калі б
Калі мы яшчэ знойдзем, я вам пакажу, як адрозніваецца тыя гранаты, што мы кідаем, і тыя гранаткі, якія пакідаў Кок. І яшчэ адні набойчыкі. Заклініла, каб яго заклініла, трэба, каб і вось сюды можна пальнуць. Гэта уразлівае месца станкоў. Варштаты, ну ты паглядзі, якія ў іх кожухі сур'ёзныя. Яны металічныя, моцныя. Адзінае, што вось кантрольная панель у іх адкрытая. Дарэчы, вось давайте паспрабуем захавацца і пальнуць. Ці магу я ўласнаруч вырубіць яго? Так, ну драбаш яго не бярэ. А калі ключом? Ну вось гэта я магу сказаць, што не дапрацавалі. Тут я магу пагадзіцца. Так, у нас, дарэчы, скончыўся метал. Металічнага у нас не хапае, адпаведна мы не зможам зрабіць яшчэ набойчыкаў у пісталет. Колькі у нас набойчыкаў у пісталет? 9. Ну будзем карыстацца драбашом. Окей. Дабраначы, Паўлік, адпачывай. Good to see you too. Так. Карацей, нам зараз у космас. Зараз поп'ем водицы. Так, выход у космос у нас не тутака. Зараз мы такие. Ля, нас хтосьці заўважыў. Але мы збеглі. І такія хоп у космос. Зараз будем сканаваць гэтыя самыя каралы. Калі не памыляюся, у гэтым моманце у нас ужо адкрытая літаральна ўся станцыя, то бок мы можам патрапіць куды заўгодна. Пры гэтым шмат якія месцы мы яшчэ аніводнага разу не даследавалі. Так. Каралы. Каралы. Давайте паспрабуем вось тут залезці, сканаваць. Як на мяне, тут даволі яскравы выхад. Ці гэта ўсё ж такі не яны? Окей, калі яны казалі каралы, яны малі на ўвазе не ніці, то бок гэта нешта іншае. Каралы. Шаттл мы ўжо даследавалі. Мы сёння былі на кашмар. Кашмар да нас наведаваўся сёння ўжо тройчы, і мы не вытрымалі і забілі яго. Мы ад яго добра так схаваліся, і з-за кута, з-за закрытай дзвяры просто нашпулялі, яму накідалі фаерболаў, ён памёр. Як выявілася, ён крыхкі, ён моцны, ён нас біў дужа боляча, але ён крыхкі. Мы яго даволі проста забілі. Амаль што не вытраціўшы набойчыкаў. Сёння...
was inevitable despite my efforts. That's why it's important we act quickly, decisively. They'll try to take this out of our hands, Morgan. А, вось там, глядзіце, штосьці ззяе. Магчыма, нам туды. Так. Яно было караценечка, не дужа, гэта самае, не дужа да халеры эфектна. Таму я хутчэй за ўсё выражу гэта неяк кліпам. Так, тут у нас лётаюць скатынякі. Брат дзесьці хаваецца. Ён, дарэчы, справядліва нікому не давярае. І мы у яго ўжывую бачылі толькі на пачатку гульні. І больш ніколі. Так, дзе наш арбалет да халеры? А, давайте кьюбімом пакарыстаемся. У нас ж ёсць лазерная гармата, якой мы за ўвесь час і не пакарысталіся фактычна. Так, вось гэта выглядае насычана. Мы нам сюды. Паглядзіце, якія моцныя тут гэтыя ніткі. Але гэта таксама не каралы. Але прыгоженька. Але не тое, што нам трэба. Так, нас хтосьці заўважыў. Рэтрыт. А, во, бачу. Гэта ткач. Ён там штосьці абараняе, дарэчы. Ну-ка, ці бярэ яго лазер, як думаеце? Штосьці не надта. А ён збег. Просто взял и сбег. А тут у нас что? Это вентиляция, дарэчы. Мінус. Ну, лазер, карацей, у нас вытрачаецца дуже проста і дуже хутка. Божух, на шо іх тут робіцца, вы паглядзіце. Ні халера ж не бачна, як вы тут арыентуецеся. А, во, глядзіце. Вось гэта карал. More specimens required. Fascinating. It's holding the psyche of all their victims. Your hunch was on the right track. Some kind of neural structure. Ля-ля-ля. Communicating. Just one more to go. I knew you could handle this. Our father warned me not to stake so much of the company's future on your ideas. Мінус.
Ну, дарэчы, не надта зручная халера гэты лазер. І мы вытрацілі літаральна ўсе набойчыкі, дарэчы. Падказкі ёсць. Падказкі ёсць дакументальныя, то бок ён прадэманстраваў нам відэа, дзе мы самі распавядаем аб сваіх планах. Так, дзе там апошні? Все, скончыліся? А, вон ён лётае. Стоямба! Так, все? Колькі тут качоў было? Ну, калі рабіць адсылкі на нейронкі, то тут не даведаешся, дзе праўда, дзе не. Просто тая версія падзей, якую мы ўрэшце рэшт прынялі, мы яе прынялі не таму, што там было больш доказаў ці менш, а таму, што яна нам больш падабаецца. Сэнс у тым, што мы спланавалі знішчэнне тэфонаў без знішчэння станцыі навуковым чынам для таго, каб абараніць усе нашыя даследаванні. Мне здаецца, што гэта будзе найлепш для ўсіх, у першую чаргу для нас, таму што мы ўсё праходжанне гэтай гульні мы адыгрывалі дзёбнутага вучонага. Мы сабе наўсталёўвалі нейрамодаў тэфонаўскіх столькі, што ў нас галава разрываецца. Як на мяне, гэта найбольш адпавядае нашаму праходжанню. Магчыма, урэшце рэшт выявіцца, што гэта было няправільнае рашэнне, але ну што паробіш? Так. У нас, дарэчы, 8 нейрамодаў, трэба штосьці прамацаваць. Хакінг не. Магчыма, дарэчы, варта вось гэтыя два взяць. Але магчыма потым. Галоўнае, то бок кинетычны удар мы ўжо прамацавалі. Дарэчы, а гэты карал можна знішчыць? Мы ж захаваліся? Давайте паспрабуем пальнуць. Не, ён занадта моцны. Трэба знайсці яшчэ адзін дзесьці. Дзесьці тутака ёсць яшчэ адзін. Дарэчы, звяртаю вашу увагу, што мы далі рады без гэтых самых, без маркераў. Як я і казаў, нават без маркераў гэтая гульня спакойна праходзіцца. Толькі ў некаторых месцах, таму што, просто таму што я такі. Мы іх падрубалі, просто каб было прасцей, хутчэй. Так. Я думаю, варта зжэрці антырад. Файна. І працягваем пошук. Колькі тут... А, во, ёсць апошні. Колькі тут крышталоідных скатыняк. Хоба! They're lying to you. Search complete.
Excellent work. All that's left is integrating the data after you upload it. Hard to tell from just a scan summary, but... Wait. What is... There's some kind of neural tripwire built into the coral. Christ. Morgan, get back to my office. We have to get your data uploaded now. Hurry. О, зараз, хутчэй за ўсё, мы нарэшце сустрэнемся з нашым брацельнікам. Вядома, мы паспрабуем яго забіць, таму што за гэта таксама ёсць ачыўка. Але потым адразу загрузімся, таму што гэта тая канцоўка, якую я сабе абраў, адпаведна мы... Ауч! Ауч, я ўпіліўся ў сцяну. Я думаю, што я ляцеў вось да гэтай нейкай халеры, і яна раптам знікла. А чаму яна знікла? А таму што яе засланіла сцяна. Ауч! У нас нага зноўку зломаная. Ці то нага, ці то рука. Але ў нас ёсць вось. Мы падрыхтаваліся. Мы ведаем, якія нязграбны, таму падрыхтаваліся і ўзялі лекі. Што вось гэта? Гэта той шаттл? Ці то мне здаецца? Ці гэта нейкі іншы шаттл? Не, гэта, здаецца, той самы шаттл. Ачыўка называецца «Пхні тоўстага», здаецца. Так, гэта той самы шаттл. То бок, як я разумею, можна яго сапхнуць з ягонага гэтага самага офісу. Там жа офіс у яго на вышыні. І забіваючы, мы яго проста скідаем адтуль. Нібыта. Але насамрэч яго можна проста застрэліць, як я разумею. Так, а дзе тут уваход? Як яно тут разрастаецца, божухна. Не, так у Кайна і Авеля там ж іншая гісторыя. Там адзін другому галаву разбіў каменем, ты шо? А, у сэнсе не вартаўнюк я браў свайму, ну окей. Тут згодзін, не заўважыў. Тут, дарэчы, не Кайна-Авелеўская гісторыя, тут насамрэч, ну то бок, ось і Аргана сёння, калі заходзіла, такая казала: не давярай брату, таму што ўсю гульню нам намякалі на тое, што асноўны дрэнны жэўжык, асноўны дзёбнуты вучоны — гэта менавіта ён. Але ўсё паказвае на тое, што самы дзёбнуты вучоны — гэта мы, а ён нас намагаўся ўтрымліваць ад вар'яцтва, але ў рэшце рэшт мы ўсё адно ідзем маім шляхом, і невядома, што з гэтага атрымаецца. Яму гэта ўвесь час не падабалася, але ёсць як ёсць. I'll get it integrated into the fabrication plan for the new null wave device as fast as possible. And be careful. The Typhon will begin to sense our intent to harm the coral. They're gonna come after you. Ого. I left something for you on my desk that should help. Карацей, тыфоны на нас цяпер палююць. Ай-яй-яй-яй. Іх тут цяпер да халеры, яны злыя. Ага, ну гэта вядома нам дапаможа. Нейрамоды. Гэта таксама карысная халера. Coral Data Management.
Що таке? Transfers halted. Something or someone. Shit. This is Commander Walter Dahl. The TranStar Board of Directors has authorized me to take full command of Talos 1. Що? Effective immediately. All employees must now report to the shuttle bay for evacuation. Those of you unable to comply, transmit an SOS and my team of rescue operators will locate you. One last thing. Alex and Morgan Yu have been relieved of their positions. Do not consent to their requests or assist them in any way. Dial out. Карацей. Не, а мы хутчэй за ўсё ў канцы ўсё дакладна даведаемся. Але фішка ў тым, што тут вылез нейкі іншы чувачок, нейкі жэўжык, нейкі дал, які захапіў кантроль над усёй станцыяй, усім сказаў: спускайцеся на шаттл бэй, то бок на гэтую самую, на эвакуцыйна, карацей, да чаўноў. Спускайцеся і ані ў якім разе не дапамагайце Моргану і Алексу Ю, то бок нам з братцам. Хто гэта і чаму гэта, я яшчэ не ведаю. Well locked out. It's Dahl. Yordi has his hooks into every major system aboard Talos 1. I have to admit, I'm disappointed with our parents. And usually they had a contingency in place, but a small foolish part of me believed they wouldn't use him against their own flesh and blood. Regardless, we're not getting this coral data through until we do something about it. I don't like it, but you're gonna have to get into his command shuttle. See if you can locate his access point and cut him off. Good evening, Talos. As a reminder, all personnel must complete monthly physicals during their stay aboard Talos 1. Dr. DeVries promises to make them as easy and painless as possible. Нейкія, дарэчы, глядзіце, жэўжыкі браніраваныя. Military Operator. Яны слабыя да мілішкі. Стоямба, бляха, нас забілі. Я трошки не чакаў, што на нас вылезлі не проста аператары, а нейкія мілітары аператары. То бок гэта ўжо не, ну, то бок усё, чым мы да гэтага карысталіся, гэта было, ведаеце, такое цывільна-навуковае. То бок драбашы і пісталеты гэта тое, чым звычайна карыстаюцца, напрыклад, міліцэйскія, паліцэйскія. І што, цяпер нанава ўсё гэта? А тут на нас скідваюць літаральна ваеннае штосьці. Мілітарі. Окей, давайте яшчэ раз гэта паглядзім. Morgan, transfers halted. Something or someone. Shit. This is Commander Walter Dahl. The TranStar Board of Directors has authorized me to take full command of Talos 1. Effective immediately. All employees must now report to the shuttle bay for evacuation. Those of you unable to comply, transmit an SOS and my team of rescue operators will locate you. One last thing. Alex and Morgan Yu have been relieved of their positions. Do not consent to their requests or assist them in any way. Dial out. Не, я про тое, што
Вось у нашай сённяшняй сучаснасці яно так размежавана. We're locked out. It's Dahl. Yordi has his hooks into every major system aboard Telos 1. I have to admit, I'm disappointed with our parents. And usually they had a contingency in place, but a small foolish part of me believed they wouldn't use him against their own flesh and blood. Regardless, we're not getting this coral data through until we do something about it. I don't like it, but you're gonna have to get into his command shuttle. See if you can locate his access point and cut him off. Please contact Карацей, нам трэба гэта жывка зараз будзе перамагчы. second floor of the lobby. Military Operator. Відавочна, у сучасных і вось у будучых войнах яны не карыстаюцца драбавікамі і пісталетамі ў войнах. Нават зараз, каб ваяваць, у нас выкарыстоўваюцца штурмавыя вінтоўкі усялякія, не кажучы пра калібры вышэй. Так, если нас заўважылі ці што? Халера, нас заўважылі ўсё ж такі. Рэт-рэт! Я захрас! Ля, якія балючыя лазеры ў іх. Рэт-рэт! Так пачакайце, іх што, увогуле нельга забіць, ці што? Рэт-рэт. Наш пашкодзілі міма моцна. Не міма, а моцна. Пахіліліся, адрамантаваліся. Не, ну вядома, што яны дагэтуль ёсць. Проста што гэта не асноўнае, чым яны ваююць. Асноўнае гэта штурмавыя вінтоўкі, якія з дапамогай калібру і магутнасці робяць дужа боляча ворагу. Не шпуляй па мне, алё! Чакай, пачакай. Іх можна хакнуць, але каб хакнуць, трэба 4-й ўзровень. Да халеры карацей. Так. О, наш цень паўзе. Ну, дарэчы, мы дайшлі да вось гэт павароту. Як на мяне, гэта файны канец сённяшняга стрыму. Давайте зробім хардсейв. І пойдзем глядзець, да каго можна рвануць рэйдзікам. Сёння у нас шмат чалавечкаў, я бачу. Давайте зазірнем да ватафакі. Што там ватафака робіць? Ён кіношку глядзіць. Адныя з нас. Дзякую вам за то, што завіталі. Дзякуй, Пюрбай. Дзякуй усім, хто глядзеў. Сёння у нас будзе заўтра у нас будзе панядзелкавы таксама гульнявы стрым. І, дарэчы, гэта будзе апошні гульнявы панядзелак. Таму што у нас прыйшло лета, а летом я абяцаў моцна папрацаваць. Адпаведна, гульні у нас больш не будзе ніякіх гульнявых панядзелкаў, гульнявых пятніц. У нас гульні будуць выключна субота-нядзеля. Увесь астатні час мы будзем працаваць. Вось такая вось халера. Заўтра у нас будзе апошні гульнявы панядзелак. Дзякуй, дзякуй, буду спаць 8 гадзін. Все, полетели до ватафаки. Пим. Per underscore by Prabhanuya, Neduma Iapdrennim.
Добре, пошукаємо, де сховати зіходку. Ужо знайшла.